Ужо зараз з намі на сувязі дарадца Святланы Ціханаўскай у міжнароднай палітыцы Франак Вячорка. Франак, добры вечар. Добрый вечер. Акурат вось на гэтым тыдні вы пісалі ў сувязі з гэтым выбухам эпідэміі ў Беларусі. Вы пісалі пра тое, што па сутнасці можна было б мінімізаваць вось гэтыя ахвяры, гэтыя страты здароўя і жыцця людзей, калі б не пыха Лукашэнкі, што ў Беларусі маглі з'явіцца заходнія вакцыны. Ці маглі б вы для нашых тэлегледачоў падрабязней патлумачыць? Памылка ў палітыцы ў дачыненні да ковіда, якую зрабіў Лукашенко яшчэ ў 2020 годзе, не вызнаючы хваробу за небяспечную, яна працягваецца і цяпер. У снежні мінулага году падчас сустрэчаў з еўракамісарам Варгеліем Святлана Ціханаўская падымала пытанне, каб аднабакова прадаставіць Беларусі доступ да вакцынаў, якія тады толькі распрацоўваліся, зацвярджаліся, але ўжо тады вызначаўся маштаб патрэбаў, і Беларусь магла атрымаць загадзя гарантаваныя вакцыны, якія дастаўляліся потым у сакавіку-красавіку тым краінам, якія пакінулі заяўкі. Потым у лютым мы накіравалі заяву на імя Еўракамісіі і Еўрапейскай службы знешніх дзеянняў, каб вакцыны былі прадастаўленыя. Тады мы гаварылі пра 500 тысяч дозаў мінімум, колькі патрэбна на першы этап вакцынацыі. І гаварылі таксама, хто мог бы прафінансаваць, падтрымаць гэта. Ішла гаворка, каб тыя грошы, якія засталіся ад праектаў, накіраваных на Беларусь, каб гэтыя грошы пайшлі на прадастаўленне вакцыны і абсталяванне для ажыццяўлення, рэалізацыі гэтых вакцынаў. Тады паўстала пытанне, што беларускі бок не выказаў ніякага жадання. Беларускі бок, не лукашэнкаўскі бок, заклікалі далучыцца да праграмы COVAX, праграма, якая размяркоўвае вакцыны не толькі сярод еўрапейскіх дзяржаў, але сярод іншых, і тады Лукашенко проста праігнараваў. Зараз улетку мы зноў звярнуліся з просьбай, і ўжо вакцыны былі гатовыя, вакцыны захоўваліся і на тэрыторыі Польшчы, і асобных вытворцаў былі гатовы прадставіць некалькі сот тысяч дозаў вакцынаў, але не было рэалізатара, які б узяў адказнасць рэалізаваць гэтыя вакцыны на тэрыторыі Беларусі. Мы гаварылі з магчымымі НДАшнымі рэалізатарамі, гаварылі пра тое, што ААН мог бы быць вось гэтым гарантам, што вакцыны будуць рэалізаваныя. Гаварылі нават пра каталіцкі касцёл, які мог бы быць пасярэднікам у рэалізацыі вакцынаў, але ўсё, што рабіў Лукашенко ўвесь гэты час, ён ігнараваў гэтыя запыты. І вось літаральна на днях адбылася сустрэча з прадстаўніком Сусветнай арганізацыі здароўя, які зноў заклікае Лукашенко далучыцца да COVAX, каб беларусы маглі атрымаць вакцыны. І мне проста сорамна тое, што ў Беларусі кіруюць людзі, кіруе банда, якая проста дзеля задавальнення ўласных амбіцый, уласнай пыхі адмаўляецца ад замежных якасных сертыфікаваных вакцынаў. Я не ведаю, што павінна адбыцца, каб змяніць тае стаўленне Лукашэнка. Мне такое адчуванне, што ён гатовы ахвяраваць сотнямі тысяч жыццяў дзеля таго, каб, не дай Божа, не прынізіцца і не папрасіць ў развяз дапамагчы. То бок, проста досыць шакавальная гэта інфармацыя. Атрымоўваецца па сутнасці, што чалавек, які функцыйна ўсё яшчэ захоплівае ўладу ў Беларусі, праз тое, што ён захоплівае гэту ўладу, ён не дапускае мільёны беларусаў, якія жывуць у Беларусі, да таго, каб запабегчы гэтай цяжкой смяротнай хваробе. Менавіта так. І тут таксама, Франак, звяртае ўвагу тое, што офіс Святланы Ціханаўскай размаўляў з прадстаўнікамі заходнімі, таксама сусветнай арганізацыі, якая адказная за гэтыя вакцыны. То бок атрымоўваецца, што палітык, які знаходзіцца ў эміграцыі, як не дзіўна, атрымоўваецца, зрабіў больш для інтарэсаў беларусаў, для інтарэсаў іхнага здароўя, чым той, хто захоплівае ўладу ўнутры краіны. Тут любы адказны лідар, ён бы задбаў у першую чаргу пра здароўе сваіх грамадзянаў. Я разумею, што ў Лукашэнкі праблемы, што ён баіцца здрады з кожнага боку, і ён не можа прынізіцца і некага пра нешта папрасіць. Але вось гэта той момант, калі трэба пайсці на саступкі, калі трэба трошкі зняць свае ўласныя амбіцыі. Я разумею, што яму вельмі важна зараз утрымацца пры ўладзе. Ён ужо пайшоў ва-банк. Усе апошнія ягоныя дзеянні паказваюць, што ён ужо проста не пралічвае свае наступныя крокі. Але зараз людзі паміраюць у рэанімацыях.
Зараз вакцынаў не хапае. Вакцынацыя арганізаваная кепска. Многія людзі не давяраюць Сінафарму і спутніку. Яны павінны мець доступ да іншых альтэрнатыўных вакцынаў. Трэба любымі спосабамі вакцынаваць людзей. Беларусь зараз адна з найменш вакцынаваных краінаў у Еўропе. І гэта трэба мяняць. І гэта ганьба Лукашэнку, ягоным памагатым, якія не могуць вакцынацыю арганізаваць нармальным чынам. Чаму мы, беларусы, павінны плаціць за ягоную пыху і за ягоныя амбіцыі? Франек, тут яшчэ таксама звяртае ўвагу той факт, што нават бальшавікі, нават жахлівы дыктатар Сталін не адмовіўся ад амерыканскай дапамогі ленд-ліз падчас другой сусветнай вайны. І бальшавікі таксама не адмаўляліся ад гуманітарнай дапамогі, калі быў голад у 20-х гадах у Савецкім Саюзе. А тут Лукашенка ў 21 стагоддзі сабе дазваляе такія выбрыкі. Так, але ж вы бачыце, што ён паводзіць сябе так не толькі ў дачыненні да вакцынаў. Ён зараз у аблозе, у яго адчування, што ўсе супраць яго. Зараз адбываецца некалькі важных працэсаў. На Генеральнай асамблеі ААН абмяркоўваюць беларускае пытанне, і мы чакаем, што ў бліжэйшыя некалькі тыдняў Генасамблея прыме, альбо асобныя дэлегацыі на Генасамблеі прымуць адмысловую заяву па Беларусі. Адбываецца расследаванне ICAO, якое павінна быць апублікаванае папярэднія вынікі 25 кастрычніка, гэта ўжо праз 1,5 тыдні, і там гучаць сур'ёзныя абвінавачванні у фальшаванні дадзеных і у фальшывым сігнале трывогі. Яны паведамілі аб закладзенай бомбе на борце самалёта, што не адпавядала рэчаіснасці. І зараз усе дзеянні ідуць да таго, што Лукашенко будзе прыцягнуты да трыбунала. Мы з вами думаем рацыянальна. Ён жа не думае рацыянальна. Ён не думае зараз пра сваю доўгатэрміновую будучыню. Ён зараз разумее, што для яго гэта пытанне нават не толькі прэзідэнцтва, а ягонага ўласнага жыцця. І ён паводзіць сябе вельмі імпульсіўна. І я проста думаю, што калі ён працягне гэтым жа чынам, то ягоныя ж людзі, тыя, хто вакол яго, кого вы бачыце зараз на экране, яны ж яго і першым здадуць. Ён проста вядзе Беларусь да неспрыяльнага сцэнару. Мы прапановваем ужо колькі месяцаў дыялог і перамовы. Ён жа вядзе да ўнутранага перавароту, да які можа адбыцца літаральна ў любы тыдзень. Да, магчыма, зараз пратэстаў на вуліцы няма. Выхад на вуліцы роўны турэмнаму тэрміну. Пераследуе катаваннем у СІЗО КДБ. Але людзі, якія ўнутры рэжыму, яны ўсё больш і больш незадаволеныя. Гэта адчуваецца. І тое, што цяпер адбываецца, вось гэтая прафанацыя з крамлём і дарожнымі картамі, тое, што ён не можа забяспечыць народ вакцынамі, это ўсё проста прывядзе да расколу і да таго, што яго людзі здадуць першым. Згадалі вы пра выпадак з Ryanair, пра міжнароднае расследаванне пасадкі самалёту. Пытанне таксама ўсё ж такі рэжым увогуле нейкую аргументацыю выстаўляе на захадзе, штосьці спрабуе тлумачыць, чаму ён пасадзіў той самалёт? Яны прадаставілі цэлы шэраг дакументаў расследаванню ICAO, якія павінны паказаць, што Лукашенко не вінаваты. Вот перада мной зараз перад вачыма даклад Ryanair, які кіраўнік Ryanair перадаў Святлане Ціханаўскай, і там чорным па беламу напісана, як адбывалася сітуацыя. Калі пілоты Ryanair пыталіся беларускіх дыспетчараў, ці звязваліся вы з аператыўнай лініяй кампаніі, яны схлусілі, што так, мы звязваліся, але тыя не адказалі. І яны пераконвалі, што код трывогі чырвоны і трэба садзіць самалёт у Менску, бо бомба разарвецца пры умове, калі самалёт сядзе ў Вільні. Усе гэтыя довады аказаліся фальшывымі. Зараз яны спрабуюць перайграць, перайначыць, паказаць, што насамрэч такая трывога была. Памятаеце, быў мэйл ад Аль-Каіды ці Талібана, адпраўлены з Пратон-мэйлу. Так зараз яны пачынаюць, у тым ліку, гэтую гісторыю разгортваць, што сапраўды у іх было дастаткова падставаў, каб садзіць самалёт у Менску. Але мне здаецца, што у ICAO няма ілюзіяў. Яны прапаноўвалі Раману Пратасевічу сустрэцца з місіяй ICAO, і ICAO абачліва адмовілася. Дарэчы, пра Рамана Пратасевіча, калі ўжо загаварылі, Макей падчас апошняга візіту у Нью-Йорк
на сессию Генасамблеи ААН, ён казаў, што Роман Пратасевич можа ў любы момант выехаць з Беларусі. Ніхто яго не трымае, што таксама з'яўляецца абсалютнай хлуснёй. Як жа так? Вы затрымалі чалавека, абвінавачваеце яго ў экстрэмізме, пагражаюць гады турмы пад хатнім арыштам, і пры гэтым вы расказваеце байкі, што яго могуць вызваліць у любы момант. Гэта значыць, што яны спрабуюць разыгрываць розныя карты, яны тэстуюць міжнародную рэакцыю на розныя такія ўкіды з Романам Пратасевічам у тым ліку. І потым прымаюць рашэнне ўжо на аснове рэакцыі заходніх краінаў. Франак, літаральна маем няшмат часу. Хацеў яшчэ запытаць пра прызнанне тэлеграм-канала Святланы Ціханаўскай так званым экстрэмісцкім, таксама пра новую крымінальную справу супраць яе, што нібыта яна сабе прысвойвае ўладу. Гэта відавочна таксама не тыя крокі, не гатоўнасць Лукашэнкі да дыялогу. Гэтае прызнанне экстрэмісцкім нічога не значыць. Гэта спроба запалохаць падпісчыкаў, каб яны адпісваліся, няма ніякіх заканадаўчых нормаў, якія прызнавалі падпісчыкаў удзельнікамі экстрэмісцкіх фармаванняў. Таму мэта была нагнаць тэрору. Наша з вами задача не паддавацца на гэтыя заявы. Задача тэрору палохаць і ўвесці самацэнзуру, каб людзі самі адпісваліся, перасталі нешта посціць, каментаваць. Мы ж не павінны тэрору дазваляць панаваць над намі. Новая крымінальная справа гэта хутчэй за ўсё рэакцыя на Нюрнбергскую канферэнцыю, якая адбылася на мінулым тыдні, якая абазначыла досыць ясныя шляхі да трыбуналу. Я думаю, таксама гэта рэакцыя на гатоўнасць у развязу ўводзіць санкцыі. Праз 4 тыдні адбудзецца паседжанне міністраў замежных справаў развязу, і яны настроеныя закрываць лазейкі і пашыраць спіс санкцыянаваных лукашэнкаўскіх памагатых. Лукашенко зараз спрабуе падымаць стаўкі, а таксама падымаць цану для развязу далейшай эскалацыі у эскалацыі канфлікту, эскалацыі крызісу ў адносінах. І тут мы заклікаем еўрапейцам не паддавацца і не ісці на саступкі, таму што тое, што робіць Лукашенко, гэта збольшага блеф. Франак, дзякуй вялікі за гэтую размову. Франак Вячорка, дарадца Святланы Ціханаўскай, міжнароднай палітыцы, быў маім гаспадарства госцем.